Для дзіцячых кішэчных інфекцый характэрна сезоннасць захворвання. Іх пік даводзіцца на восень і зіму. Як адзначаюць спецыялісты, рызыка ўзрастае, калі дзеці ідуць у арганізаваныя калектывы пасля доўгага перапынку. Недастатковасць ахоўных сіл дзіцячага арганізма, адсутнасць гігіенічных навыкаў – адны з галоўных прычын узнікнення інфекцыі. Пацыенты з такой праблемай пераважна дашкольнага і малодшага школьнага ўзростаў. У 70% яны сутыкаюцца з віруснымі кішэчнымі інфекцыямі. Ротавирусная инфекция, энтеровирусная инфекция, которые проявляются разными симптомами. Это вялость, сонливость ребенка, боли в животе, рвота, жидкий стул. При энтеровирусных инфекциях мы часто наблюдаем у детей сыпи на кожных покровах, а также мышечные боли. Дыферэнцыяльная дыягностыка чакае кожнага пацыента з такімі сімптомамі. Гэтая мера неабходнасць. Нярэдкія выпадкі ў практыцы спецыялістаў, калі пад так званай маскай кішэчнай інфекцыі хаваюцца іншыя захворванні, апендыцыт ці пнеўманія. Для даследавання і пастаноўкі дыягназу прадугледжаны дыягнастычныя боксы. У абласной дзіцячай бальніцы такіх 4. Ва ўстанову аховы здароўя з падазрэннем на кішэчныя інфекцыі звяртаецца ў сярэднім 6 пацыентаў у суткі. С начала учебного года участились случаи вирусных кишечных инфекций и сальмонеллеза. При легких формах заболевания дети могут находиться дома под наблюдением участковых педиатров. Мы даем им рекомендации, и они находятся дома. При средней и тяжелой форме дети госпитализируются. Мы их направляем в инфекционные стационары района. Захварэць нескладана. Элементарнае ігнараванне правілаў асабістай гігіены можа стаць пачаткам непазбежнага і малапрыемнага працэсу. Асаблівая ўвага прадуктам, якія трапляюць у ежу дзіцяці. Соблюдать правила так называемого товарного соседства, то есть не хранить сырые продукты с готовыми продуктами, сроки годности продуктов, обращать внимание всегда в магазинах и дома, какой же конечный срок продуктов, как хранить скоропортящиеся продукты, а это холодильники. Кроме этого, ни в коем разе нельзя покупать продукты в неустановленных местах, потому что тоже качество не гарантировано, и это тоже может привести к заболеванию кишечными инфекциями, сальмонеллезом или пищевыми отравлениями. Калі не атрымалася зберагчы дзяцей ад кішэчных інфекцый, неабходна неадкладна выклікаць на дом урача. Рэкамендацыі спецыяліста – адзін і верны спосаб пазбегнуць больш сур'ёзных праблем.